Вядомыя вынікі рэгістрацыі ініцыятыўных групаў на прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі. Яшчэ раней былі зарэгістраваныя групы Александра Лукашэнкі, Алега Гайдукевіча. Ну, а сёння цэлы стос новых рэгістрацыяў, чымсьці сенсацыйных. Зарэгістраваныя групы Бабарыкі, Цапкалы, Канапацкай, Дмітрыева. Ну, хіба не самай вялікай сенсацыі, асабліва на фоне тых чаканняў, тых перасцярогаў, якія былі, это рэгістрацыя групы Бабарыкі. Ну, былі перасцярогі, што яго, што называецца, саб'ют яшчэ на ўзлёце. У яго самая вялікая група, пра што мы яшчэ пагаворым, ён так выглядае, на думку многіх, ну, самы сур'ёзны канкурэнт Александра Лукашэнкі. І вось чаму не збілі? Дыктатура ж, свая рука владыка, тым больш група, там мы бачылі, як яна стваралася, што называецца збору па сосенцы, там апріорі, кажучы, маглі быць і боты, і правакатары, і хто заўгодна пры жаданні можна было патапіць, не сталі. Чаму, Вадзім? Ну так, сапраўды, мне трэба пачынаць адказваць, бо сапраўды вось прагноз, які ў панядзелак я апублікаваў у Фейсбуку, фактычна ён збыўся па ўсіх кандыдатах, каго і зарэгіструюць, не зарэгіструюць, так усё і было. Акрамя Бабарыкі, бо я ўсё ж такі прагназаваў, што яго не зарэгіструюць. Менавіта з тых прычынаў, што ў яго занадта вялікая ініцыятыўная група, яна самая блізкая па памерах да Александра Лукашэнкі, я б сказаў, занадта блізкая, чаку псіхалагічны пункт угледжання ўладаў. Ён сапраўды вельмі моцна стартаваў і мае добры патэнцыял, але тым не менш ён зарэгістраваны. Мне здаецца, гэта такі баланс двух страхаў улады. Адзін страх, канешне, гэта дапускаць у кампанію такога кандыдата, як Віктор Бабарыка, бо нягледзячы на тое, што так на мінулых выбарах заўсёды рэгістравалі галоўных апанентаў, але, канешне, ніводзін з іх не быў прадстаўніком буйнога бізнеса, як Бабарыка. Не мёд кого-то вліку і фінансового капітала, і сувязяў, і іншага. Таму ёсць, канешне, страх пускаць такого шляху кампанію, але разам з тым ёсць і страх выглядаць баязліўцамі, выглядаць як тымі, хто спалохаўся і не дапусціў канкурэнта да выбараў. І на дадзеным этапе гэты страх, мне здаецца, хутчэй перамог. Вадзім, а перад кім страх-то? Страх, в першую чаргу, у вачах элітах, у вачах электарата, але ў першую чаргу, пэўна, і элітаў, і ў сваіх. Гэта, дарэчы, тое, што вось мы чулі, калі Александр Лукашэнка казаў пра прычыны, чаму быў праведзены парад, ён таксама казаў, таму што вось падумаюць, што мы спужаліся. Хто падумае, гэта добрае пытанне, але вось такое адчуванне. Тым не меней, вось зараз група Бабарыкі зарэгістраваная, безумоўна, гэта зробіць кампанію цікавейшай, будзе вельмі цікава паназіраць за тым, як яны будуць працаваць. Але мой пессімізм захоўваецца, я ўсё яшчэ сумняюся, што Віктор Бабарыка трапіць у бюлетэнь, і як мы бачым падчас гэтай кампаніі, існуе шмат этапаў, дзе можна пазбавіць рэгістрацыі, і нават па-за межамі афіцыйных этапаў у любы момант можна заўсёды знайсці рэальных ці нерэальных удзельнікаў ініцыятыўнай групы, якія нібыта збіралі недзе подпісы без масак ці нешта такое, і зняць. Таму я баюся, у Віктора Бабарыкі яшчэ будзе складанасці з гэтымі адміністрацыйнымі момантамі, і, на жаль, пакуль з усіх яго сапраўды яскравых прамоваў ніяк не зразумела, як ён плануе рэагаваць на вось такія адміністратыўныя перашкоды, бо, канешне, развагі пра вось гэтую і немагчымасць сфальсіфікаваць такую вялікую колькасць. Падзякую за ўсё добра, але пакуль рэальных інструментаў рэакцыі я не бачу. Добра, давайте пра Бабарыку мы пазней пагаворым. А зараз, Павлюк, вы уважліва глядзелі вот сёння за сёння тым спектаклем, за гэтымі рэплікамі, за тым, як всё-такі былі зроблены, скажам, пару заўвагаў Бабарыку. Такой пэўнай, такой гульні ў коткі-мышкі. Яна была і не толькі з Бабарыкам, але і з іншымі кандыдатамі, і з тымі, якіх адхілілі. Але вот ваше ўражанне, што на вас зрабіла вот падчас сённяшняга гэтага спектакля найбольшае ўражанне?
Ну, я бы сказал найперш то, что звычайно у нас регіструюць усе ініцыятыўныя групы, акрамя тых, які робяць вельмі сур'ёзныя парушэнні. Бо ёсць наступны этап, калі можна адсеяць. Але на этапе рэгістрацыі высвятляюцца шмат якія такія дробныя рэчы, і гэтыя дробныя рэчы, ну, гэта першая, так мовіць, очная ставка, сустрэліся старшыня цэнтра баркама Лідзія Ермошына і, допустим, Бабарыка, там, Цыпкала, ці гэта далей. Другі момант, яны спрабуюць кожны праціснуць нейкае пытанне. Вот, напрыклад, сёння Канапацкую раптам зарегістравалі іпэшніцай, а не супрацоўніцай нейкай аўстрыйскай фірмы. Чаму? Бо яна падавала дакументы па сваё працоўнае месца і адначасова яна з'яўляецца іпэшніцай. Для яе больш, для будучага кандыдата, больш зручна быць супрацоўнікам саліднай фірмы, а іпэшнік это крышачку па-іншаму выглядае. І раптам камісія выбірае, што лепей запісаць іпэшніцы і запытваецца ў Канапацкай, а ці трактара пазрабіць. І тут атрымліваецца пэўная гульня воляў, і яны спрабуюць адзін аднаго ў чымсьці пераканаць і пры гэтым не папрасіць. Гэтыя дробязі, якія не маюць значэння для выбаршчыка па вялікім рахунку, але маюць значэнне, як прыціраецца камісія да кандыдата, увогуле, на што гатовы пайсці, на што не гатовы пайсці, бо ў нас былі кандыдаты сёння, якія змагаліся за мір і за, ну, увогуле, за дзяцей анёлаў і гэтак далей, і казалі зусім рэчы не звязаныя з гэтым. Але вяртаючыся да гэтай сітуацыі, у прынцыпе, я чакаў, што большасць будзе зарэгістравана. Я чакаў, што не будуць зарэгістраваныя кандыдаты пратэсту Статкевіч, ну, за выключэннем некалькіх асобаў, не зарэгістравалі яшчэ ў мінулым разам. Зараз гэта ішло, у прынцыпе, па канвееры. Было цікава, што зарэгістравалі жонку Ціхановіча, Сергія Ціхановіча. Ціхановскага. Прабачце, Ціхановскага, прабачце, я пераблытаў прозвішча. Святлану Ціхановскую, жонку відэаблогера Сергія Ціхановскага, канал «Краіна для жыцця». Бо, у прынцыпе, да яе маглі выкарыстаць той жа прыём, які выкарыстоўвалі да групаў Статкевіча. І наўпрост запытваліся 252 чалавекі, гэта вы іх сабралі пасля таго, як адмовілі ў рэгістрацыі вашаму мужу, вы сапраўды збіраецеся ісці і так далей, яна ў любы момант магла дапусціць чалавечую памылку, прызнаўшыся, што яна, ну, робіць это не таму, што хоча быць прэзідэнтам, а па нейкіх іншых прычынах. І ёй маглі гэтым людзям пазваніць, праверыць, ці сапраўды яны за Святлану, ці яны за Сергея, ці ўвогуле за кагосьці іншага. Вось. Цікава, што зарэгістравалі кандыдата ў праймері з Губаревіча, Кавалькова і Казлова, бо, ў прынцыпе, з аднаго боку, я ўпэўнены, што там з людзьмі перагаварылі, тыя бы пацвердзілі, за каго яны ідуць, але заўсёды ёсць магчымасць знайсці нейкія дробязі. І тут было, ну, ладна, ідзіце, вы ж все равно сказалі, што не будзеце збіраць подпісы. Чэрычын цікава. Я, шчыра кажучы, ведаючы, што ён рэальна працаваў у рэгіёнах, чакаў ад яго большых па памерах ініцыятыўнай групы. Цікава, што ініцыятыўная група Цапкалы з 555 ператварылася ў 804. Ужо такая не нумералогія, а нешта іншае. І ўвогуле, калі па 200 рысу, я бачу літаральна тры групы, якія маюць, ну, вялікія памеры. Это група Лукашэнкі, Віктара Бабарыкі і Дзмітрыева. Ну, Лукашэнкі і Бабарыкі – это сапраўды вялікія па памерах групы, і тут можна разважаць, як яны змогуць працаваць і ці не змогуць. А, гавары праўду, група, якая 2402 чалавекі, гэта той узровень, калі ўжо тэоретычна можна сабраць подпісы. Бо да тысячы я не разважаю, што гэта рэальна сабраць подпісы, это вельмі складана. Мінулыя выбары паказывалі, што у сярэднім зборшчык можа сабраць 30-50 подпісаў за месяц. Гэта не так многа. Вадзім, у мяне да вас пытанне, вот тую тэму, пра якую ўжо закрануў Павлюк, вот этот, як бы, коткі мышкі. Пасадзілі Ціхановскага. Адразу не зарэгістравалі на, в принципе, такой подставе, відавочна, не сумленной, не справедливой. Далі яшчэ термін. Неяк учора з кантэксту вынікала, я не ведаю, можа, я не зразумеў, не даразумеў, што, ну, размова учора ішла, што група яго жонкі не будзе зарэгістравана. Сёння бах,
Раптам Тихановскому, якому далі яшчэ 30 суток, вот, ці яшчэ 15 суток, его выпускаюць. А яе групу рэгіструюць, калі ласка. Да, ёй задаюць пытанні, яна на іх адказвае. Вот, што это все азначае? Што азначае это спектакль, так сказаць, з кіпеня ў лідок, з лідка ў кіпень, так бы мовіць, это вот для чаго? Глядзіць, сапраўды, што тычыцца сітуацыі Сіновскага яго жонкай, сапраўды, не шмат хто чакаў, што рэгіструюць ягоную жонку. Тут, конечно, может быть некалькі прычынаў. Одна з іх сапраўды гэта пэўная блытаніна, бо відавочна, што быў цэнтралізаваны падход не рэгістраваць усіх альбо амаль усіх кандыдатаў Статкевіча. Могла быць блытаніна з жонкай ці адной сіе да іх, ці яе не рэгістраваць. Магло быць такое. Таксама гэта вельмі падобна на такую гульню, якая можа нам з вами падавацца бессэнсоўнай, але для розных аматараў канспіралогіі, якіх, на жаль, шмат у палітычных колах, гульня пра тое, што вось яго выпусцілі, значыць, Ціхановскага жонку зарэгістравалі, што быццам там вось пачнуць падазрэнні. Гэта такая традыцыйная, мне здаецца, даўняя логіка, падкінуць сумневу народ. Але, як мне здаецца, то тое, што вось, напрыклад, яго выпусцілі, то гэта цалкам лагічна, бо ён прапусціў той этап, калі былі вось рэгістрацыі, ён яго ўжо прапусціў. Тое, што ён зараз, ці будзе ён сядзець зараз у ІЧУ ці не, то вялікай розніцы няма, і з пункту гледжання ўладаў, то так сапраўды, мне здаецца, ён сам Ціхановскі вельмі слушна адразу ты патлумачыў, што ён разумее, што цяпер на ім вісяць вось гэтыя неадбытыя суткі, як яны раней, як было, напрыклад, з Сіверынцам, як з іншымі актывістамі. Гэта фактычна вось гэтая практыка адтэрмінаваных сутак, якія ўжо прысуджаны, але на які яшчэ не чалавек не адсядзеў. Гэта фактычна карт-бланш чалавека пасадзіць за краты ў любы момант, без аніякіх тлумачэнняў, за што зараз, бо зараз як бы прычыны не патрэбныя, у яго ўжо ёсць неадбыты тэрмін. Вадзім, гэта ясна. Фактычна, Ціхановскі падвешаны зараз, такі на крышку ён проста можа. Ён жа і быў падвешаны. Ён жа не ў гулагу, не ў гулаг, дзякаваць Богу, яго пасылаюць. Я тут, ізноў жа, ведаеце, вот пэўную такую рэфлексію ад вас вымагаю. Не тое, што вы, я не кажу, што вы, но многія, тым ліку і вот нашых перадачах. Нет, улада баіцца Ціхановскага, яна баіцца, значыць, яго там слова, он такі папулярны, улада не зарэгіструе яго. Так павінна б тада і жонку не рэгістраваць, таму што відавочна ён будзе кіраўніком, это будзе яго кампанія. Так яна будзе як бы стаяць, ну ён можа ўсё гаварыць, што ён хоча, што ён хацеў бы сказаць, калі б быў кіраўніком. А нет, а мы возьмём і зарэгіструем. Чаму ўсе гэтыя прагназісты, якія казалі, не, ўлада баіцца Ціхановскага, і таму яна ні яго, ні жонку не зарэгіструе. А жонку зарэгістравала, чаму? Ну, чым была памылка? Як любіць казаць метэаролагі, прагноз, он на той прагноз, што не гарантыя. Але, здаецца, рэгістрацыя жонкі, я б так не казаў лёгка, што, значыць, калі зарэгістравалі ягоную жонку, то цяпер усё, як бы, эта кампанія будзе проста яго, яна будзе стаяць побач з ім. Мне здаецца, недалёка не факт, што гэта будзе так гладка праходзіць. Ну і зноў такі, у любы момант гэтая рэгістрацыя яшчэ можа быць скасаваная, таму паглядзім, наколькі гэтая гульня будзе тонкая. Пакуль, прынамсі, асабліва, што тычыцца Ціхановскага, асабліва тонкай гульні бачна не было. Так, Павел? Па-першае, у яе вельмі маленькая ініцыятыўная група для таго, каб сабраць подпісы. 252 человека – это фактично нереально. Это значит, что у доверенную особу видеоблогер не переуторится. И он будет только, коли сможет, будет сбирать подписи, может ставить пикеты, как член. А что он сбирался робить? Он это избирался? Шорох наводит? Калиб он трапился у формат кандидата, або доверенной особой кандидата, это было бы иншая гульня на великом уровне. Секунду, а в его группе, коли он подавал свою группу, якую отхилили, кольки было? Я зараз не пригадаю докладную лишь бы там было более, але пытание не в этом, пытание у тем, что зараз абсолютно беспечно регистровать ягоную жонку, бо
ініцыятыўная група, якая не збярэ подпісы, яна можа ўсяго толькі ладзіць сустрэчы. То бок рабіць тое, што ён рабіў і без выбарчай кампаніі, і за што зараз нясе ці будзе несці адміністрацыйную адказнасць. То бок сітуацыя не прынцыпова мяняецца, толькі за гэта ўжо не будзе несці адказнасць. Гаспадарства. Ну, а зараз вот пра феномен подпісаў, як бы ўжо пададзеных у сэнсе подпісаў на ініцыятыўную групу. Ну, як бы група Бабарыкі другая паводле колькасці. Група Бабарыкі створана вот так. Народ, я вот топнул ногой, вот я Бабарыка, приходьте до мяне. Зразумела, што група, скажем, Дмітрыева фармавалася не так. Група Дмітрыева фармавалася гадамі. Група Канапацкай, ну, думаю, соу-соу так сама, плюс-мінус, так сказаць, яна рыхтавала, яна. Група Лукашэнкі, ну, ясна, як так сама фармавалася, так сказаць. Ад Менску до апошняй вёскі, так сказаць, далі ў Казані. Як сабралася 10 тысяч? Ну, хорошо, 8. 8 тысяч. За каго? Это не Алексіевіч, это не Пазняк. Ну, банкір, ну багаты чалавек. Ён же не раздаваў гэтыя грошы свае ў Фейсбуку там ці дзе. Ну, да, ну, займаўся дабрачынасцю. Як вы тлумачыце вот этот феномен за літаральна некалькі дзён? Сабраная такое велізарную колькасць. Тым больш контраст. Ну, той же Цыпкала там, як бы, так само, нібито крутой, так само, вот, представник істеблішмента. У Цыпкалы можна было гаварыць про некую, как бы, ядерный электорат, ну, при ўсёй умовнасці слова электорат в Беларусі. Але, ну, вот, ён чалавек IT, ён ПВТ, там, многія людзі з ПВТ маглі яго падтрымаць. А ў Бабарыкі хто? Банкіры яго падтрымалі? 10 тысяч банкіраў, так, это... адкуль яны взяліся? Ну, спадарыру, мне здаецца, справды вызводзіць імідж Бабарыкі толькі да банкіра, я б не стаў. А вы раскажыце, што там ёсць яшчэ, вот я пра гэта пытаю. Мне здаецца, Бабарыка насамрэч досыць вядомы грамадскасці і пэўна вядомы непараўнальна больш, чым кіраўнікі іншых банкаў. Наўрад ці хтосьці сходу назаві кіраўніка Белінвестбанка ці Белвеба, сапраўды Бабарыка вядомы. Бабарыка, я б сказаў, шмат месяцаў, а то і год, ён быў досыць актыўны ў медыя, зноў-такі, асабліва ў параўнанні з іншымі бізнэсоўцамі ці банкірамі. Ён любіць даваць інтэрв'ю, ён умее даваць інтэрв'ю, можна паглядзець і відэа з ім запісаны. Бабарыка умее добра размаўляць, ён той чалавек, якога ёсць у галаве наратыў, ён умее гэты наратыў добра фармуляваць, што далёка не ўсе умеюць. Ліку з былых кандыдатаў. І Бабарыку, яго ёсць выразная грамадская актыўнасць і грамадская пазіцыя. Ужо прыгадываю, калі адкрывалася выстава ў Нацыянальным мастацкім музеі 10 стагоддзяў мастацтва Беларусі, якую падтрымліваў Бабарыка. І калі на адкрыцці выставы, там, значна, стаіць кіраўнік музея, стаіць міністр культуры і прамаўляе Бабарыка, і калі Бабарыка казаў, што куль з нас жыве гэтае мастацтва, да таго часу жыве наша бел-чырвона-белая сінявокая Беларусь, жыве Беларусь. І стаіць такі міністр культуры з такім тварам, думаю, боже, хто куды я трапіў, я на такое не дамаўляўся. Таму Бабарыка заўсёды быў шмат актыўны, і так ягоныя праекты звязаны і з дабрачыннасцю, і з мастацтвам, і з рознымі фінансавымі інструментамі, краўдфандынгавымі інструментамі. Таму Бабарыка зрабіў досыць шмат для сваёй публічнай рэпутацыі. І мне здаецца, калі казаць канкрэтна, адкуль з'явіліся 10 тысяч, Бабарыка, як мы, здаецца, бачым, ён вельмі адрозны ад таго тыпу людзей, якія звычайна з'яўляюцца ў Беларусі кандыдатамі ў прэзідэнты. І, адпаведна, ён рэпрэзентуе тыя часткі людзей, грамадства, якія раней не знаходзілі для сваіх кандыдатаў. І я нават бачу гэта, калі у тым жа маім Фейсбуку людзі, якія ніколі нічога не пісалі пра палітыку, як пры гэтым гэта не нейкія невядомыя анонімы, а гэта людзі, якія займаюцца бізнесам і малым бізнесам, і там пачынаючы АТП, і сканчваючы тымі, хто працуе на сур'ёзных пасадах у вялікіх міжнародных кампаніях, як яны пабачылі у Бабарыку відавочна свайго кандыдата, і як яны на гэта адгукнуліся. Іншая справа гэта...
якасць працы гэтай ініцыятыўнай групы, бо мы ўсе разумеем, што адна рэч гэта асабістая падтрымка і ініцыятыва, а іншая рэч гэта майстэрства і ўменне збіраць подпісы. Ну, гэта асобна. Я ў дадзеным выпадку вот кажу як пра сацыяльны феномен вот этой нечаканай велізарнай падтрымкі. Пра падтрымку ў выпадку мне здаецца якраз чакана, то бок ўжо нечакана можа было само рашэнне, хаця з іншага боку так, калі разглядаць як сур'ёзна, то тут бачна пэўная сацыяльная падрыхтоўка. Павлюк, а вот як вы згодны з аналізам Вадзіма, бо як з яго аналізу, ну я так разумею, он так не казаў, но сэнс такі, што як бы вот этой таргет-групы яго аказалася, ну скажам так, нацыянальна свядомая, назавім яе так, нацыянальна дэмакратычная, то есть кола вот я якому падабалася спасылка там на бел-чырвона-белы сцяг там падтрымка музеяў. Я якраз сказаў, што гэта толькі адна частка, якраз такі шырэйшая за гэта. А я пра прапорцыі хачу пытаць, да. Глядзіце, я часткова згодны са спадарам Мажэйкам, часткова не. З аднаго боку так, у Бабарыкі ёсць рэпутацыя, і ён сабе дазваляў болей, чым іншыя тыя, хто кіраваў банкамі. І ён больш смела выказываўся апошнія месяцы, і не здарма СБ Беларус сегодня зрабіла прагноз, што ён пойдзе ў прэзідэнты раней, чым Бабарыка пра гэта абвесці. Яны ўжо раней пачалі яго пляжыць. Але я магу заўважыць такую штуку. У прынцыпе, Бабарыка не крытыкуе як такавую асобу прэзідэнта. Гэта не робіць і Цыпкала, дарэчы. Ён выказваецца за тое, што трэба памяняць. І мы пакуль што такой дакладнай праграмы, што памяняць, не бачым. Мы бачым агульныя словы, мы разумеем, што гэта нешта ў накірунку рацыянальнасці, прагматызма, рынка, але дакладнага не маем. І калі казаць пра розныя групы, то тут атрымалася так. Так, выказванне Бабарыкі пра бел-чырвона-белы сцяг магло спадабацца той тусовцы, якая была ў нацыянальным мастацкім музеі, а вось яго выказванне наконт Каліноўскага якраз гэтай жа тусоўцы магло не спадабацца. Калі паглядзець па каментарах, яго выказванне наконт 31-й карты інтэграцыі, тым больш. Калі паглядзець тыя каментары, якія пакінулі людзі пад ягонымі некалькімі пастамі, то бачна, што пераважна яго падтрымліваюць людзі, якія, ну, як мінімум можна назваць іх русафіламі, калі не казаць болей. І ў гэтай сітуацыі Бабарыка аказваецца самы вялікі еўрапеец з усёй групы, якая яго падтрымлівае. Гэта раз. А другое, калі мы паглядзім, за каго звычайна выбаршчыкі галасуюць, то галасуюць не за былыя заслугі, галасуюць за сваю мару, каб нешта памянялася. І вось тую мару, якую увасабляе Бабарыка, гэта значнай ступені людзі самі, ён дае людзям аловачкі і кажа, малюйце самі. І людзі пакуль выдумляюць Бабарыку за таго, каб даведацца, хто ён такі. Бо па шмат якіх пытаннях мы насамрэч не маем ніякага адказу. Бо той самае пытанне пра Крым, ён сказаў, што ён грэчыскі. Ну, это добрая сыход ад пытання, а не адказ на пытанне. Адмазка, так. Гэта важны момант. І пакуль Бабарыка не пачаў прафесійна працаваць у выбарчай кампаніі, ён сказаў, што яго прыслужба будзе абвешчана і праца вся вот гэта вось будзе абвешчана пасля рэгістрацыі ініцыятыўнай групы, то мы ўбачым, ці адбудуцца змены і ці будзе ён прапаноўваць нейкія такія сістэмныя рэчы. На сённяшні момант ён раздаў аловачкі. А вот чисто технологичный момент, может, вы сочили. То есть и вы, и я, мы все это, мы бачили эту активность, але в Фейсбуке. Фейсбук вельмі спецыфічны. Не-не-не. Глядзіце, тут было для мяне, як у тыбліку СММ-шчыка, ёсць цікавы момант. У Бабарыкі жывая моцная група ў Фейсбуку, але свой відэастрім першы ён зрабіў в Інстаграме, дзе ён не рабіў да гэтага ніводнага паста. Гэта абсалютна бессэнсоўна, тым больш, што людзі з Фейсбука не маглі зразумець, дзе гэта што глядзець, і ў выніку гэтае відэа перазалівалі ў YouTube, каб павесіць спасылачку. Я проста да таго, што гэта робіцца пакуль што на аматарскіх пачатках. Вот сёння-заўтра, магчыма, там пачнуць працаваць прафесіяналы, і мы такіх вот дробязяў не будзем бачыць. Вадзім, а ён што-то робіць ВК, ВК, ВКонтакте, в Аднакласніках? Сапраўды, Бабарыка стартаваў у Фейсбуку, і гэта, ну, лагічна звязана з тым, што вось гэта такі базіс людзей, які яго падтрымліваюць, вельмі розных, але так, у Фейсбуку ён шмат чым ёсць,
Але, здаецца, там ці на другі, ці на трэці дзень, калі ўсё анансаваў гэтыя пасты па збору і цытыўную групу, он казаў акаўнты ва ўсіх сетках, і ў Ютубі, і ў Аднакласніках, і ў Кантакце. Але, я не магу сказаць, што рабіў некі мега падрабязны аналіз, але, што праўда, на наступны дзень, вось пілля гэта абвяшэння, яго быў не такі вялікі праростак у іншыя дні, то бок немагчыма, то бок не значыць, калі ён там забіў акаўнты ў розных соцсетках, што гэта там 4 соцсеткі, то там памножыць дадзены Фейсбука на 4. Канешне, не. Але сапраўды мы згодна з публіком тым, што мы яшчэ пабачым у гэтым плане больш падрабязную працу, бо спадар Бабарыка, я магу прыгадаць там колькі год таму яшчэ ягоны акаўнт Фейсбуку, ён нават там быў без аватаркі, то бок ён часам так, калі асабіста, часам дакадарна да гэтага падыходзіў. Але мы, да, пабачым, можа, яшчэ больш прафесіянальную працу, калі гэта будзе зроблена. Але прынамсі зараз, вось, мне здаецца, ён, адна справа там яго вельмі блізкі яму па поглядах электарат. Іншая справа гэта электарат, які, можа, не такі блізкі, але ён, як палітык, ён жа не мусіць яго адштурхоўваць. Напрыклад, калі там глядзець там, ну, вось, на ўсё, што Бабарыка раней казаў ці рабіў, ну, у мяне асабліва няма сумневу, што ён ніяк не з'яўляецца прарасійскім, чыста такім на культурна-ментальным узроўні. Але сапраўды ён, калі так, ён, людзі, якія зацікаўлены тым, што вось ён працаваў на вялікай пасадзе ў расійскім банку, гэта добра для іх, то ну, на яго месцы сапраўды не трэба іх адштурхоўваць і трэба знаходзіць нейкія такія лагодныя фармулёўкі, каб яны так маглі сваімі аловачкамі ў сваім мысленні прыгоды маляваць, што ён вось такі акуратны, але я тым не менш пра Крыман сказаў Хацкі і ўсё іншае. Таму тут Бабарыка сапраўды мусіць быць акуратны, і пакуль мы... Ну, тут так. Тут яго заявах бачылі... Он же не сказаў, што расійскі. Не, безумоўна, сказаў, што Крым... Хаця і не сказаў, што украінскі. Не, вот... расійскі было б неправільна, таму знаходзіць такі лагодныя фармулёўкі, мне здаецца, калі будзе далей развівацца, мы пабачым яшчэ болей такіх лагодных фармулёвак. А вот цяпер у мяне якраз працяг вашых размоваў, ну, мы з вамі больш гаварылі пра Беларусь, пра беларускую рэакцыю. А што ў Расіі? Вот так, выбарчая кампанія толькі пачалася, адносіны вельмі зараз непростыя. Вот учора Лукашэнка фактычна атрымаў плюху ад Владзіміра Владзімічча на конт Еўразійскага саюзу, калі было сказана пра тарыфы. Вось. Наколькі я гляжу, вот, скажам, СМІ расійскія, уласна, пакуль кампанію не асвятляюць, але тэлеграм-каналы вельмі актыўна. І вот какая асноўная танальнасць? Што гавораць пра беларускія выбары, Павлюк? Калі эта тэма ўжо там як бы дзейнічае, лунае? Так, эта тэма ўжо з'яўляецца. Найперш раз з'явілася на ресурсах не для масавай аўдыторыі, такіх кшталту, як Украіна.ру, гэта праект МІА «Расія сьогодні», які раней апрацоўваў украінскую аўдыторыю, зараз займаецца Беларусю. Дмітрий Балкунец, політолог, який викладає МГІМО, на телеканалі ДОЖ уже обвестив, що гэта будуть перші президентські вибори, у яких Кремль не буде підтримувати Лукашенко. Він з того кола, який задає, у принципі, тон таким антилукашенковським виказуванням на сьогоднішній момент разом з Суздальцевим і іншими критиками білоруської улади сьогоднішньої. Паводле яго Лукашэнку не будзе, а каго будзе? Я не сказаў. А, я не кажу, што так оно ёсць, я просто кажу пра наратывы. Ну, ясна, які... галасы, якія... Так. Калі казаць пра сур'ёзныя федэральныя медыя, то там такого якраз не з'явілася. Там пераважна застаецца адсутнасць такой цікаўнасці, і калі з'яўляюцца словы пра беларускія выбары, то яны ўзгадваюцца толькі ў кантэксце, што ў Беларусі ёсць каранавірус, а тут яны выбары праводзяць. І все пакуль што. Але гэта не значыць, што так будзе на ўвесь час. І мяркуючы па высказываннях кшталту таго, што зрабіў палітолог Балкунец, то хутчэй за ўсё падкусываць, торгаць за вусы Александру Лукашэнку будуць. Але калі б захацелі, то з'явіліся бы іх росныя бацькі і все іншае. Не блізка такого, пакуль я не бачу. Вадзім, і ваша
адчуванне, ўражанне. Ну вось тое, што мне на вочы траплялася на некаторых тэлеграм-каналах, вельмі цікавы такі паварот. Гэта як бы як у Беларусі некаторыя, значыць, робяць з бабарыкі, значыць, рускую ляльку. А вот у тэлеграм-каналах якраз сумневы, і што, маўляў, то ён то можа быць так і знешне такі, там Газпромбанк, а насамрэч то ён бел-чырвона-белы, насамрэч то ён нацыяналіст. Хаця ёсць і іншыя галасы там жа. Вот, так вот, як бы вы, вот это, як сказаў Павлюк, наратыў адчулі, там сфармавалася, ну хай на ўзроўні вот балбатні, на ўзроўні тэлеграм-каналах, якое стаўленне, вот гэтыя выбары, это будзе што? Видите, мне, ну, конечно, это, конечно, трэба разумець, што пра расійскія тэлеграм-каналы, ну, наўрад ці ёсць рэпрэзентацыя, там, дакладна, умоўнай пазіцыі Крамля. Але сапраўды для досыць такіх радыкальных телеграм-каналаў, якія ёсць прарасійскія, то для іх, канешне, Бабарыка ні ў якім разе не кандыдат. Яны пісалі ж колькі год таму пра тое, што Бабарыка гэта першы здраднік, які на грошы на грошы расійскага Газпрама тут у Беларусі Бандэраўшчыну развёў. Дакладна, адражае польскую лацінку і ўсе вось гэта іх крамлёўскія так наратывы дурныя саюз. То для іх, канешне, Бабарыка гэта дакладна здраднік і ні ў ніякім разе не свой. Але вялікая праблема ўвогуле пра расійскую сілу зараз у Беларусі ў тым, што іх яны іх не рэпрэзентуе ніхто з больш-менш адэкватным тварам, адэкватнай аджэндай, адэкватнай біяграфіяй. І мы, в прынцыпе, гэта можам бачыць як у тых самых, як мы гэта бачылі ў тым жа бессмяротным палку. Бо калі нават такія там акцыі звалікаюць нейкіх, ну, вельмі дзіўных людзей, якія там былі нейкімі адэптамі нейкіх антысіянісцкіх паганскіх культаў, ну, то проста бачна, што наколькі гэта яны не могуць знайсці нікога лепшага. І тое самае, на жаль, ну, для іх, для прарасійскіх, яны маглі пабачыць у гэтай кампаніі, бо те кандыдаты, тое, што знову-таки было ў расійскіх телеграм-каналах, гэта зліў, нібыта, іх спроба, значыць, тут сканслідавацца, падаць дакументы, атрымаць там некае запрашэнне ў Крэмль. Фактычна, ўсе, каго яны змаглі падаць, гэта тыя людзі, якія не народжаны ў Беларусі, якія аўтаматычна не былі зарэгістраваныя. І вось калі бачылі, тут жа Павлюк прыгадваў гэтыя спічы пра дзяцей анёлаў, некае пра атамную зброю. Ну, гэта сапраўды людзі, якія разумеюць, што іх спішуць у ЦВК, гэта іх апошняе палітычнае выказванне, пэўна. Таму гэта ну да, но справа ў тым, што ведаеце, ну, это сапраўды, як бы, это заўсёды ў расейцаў першы, як бы, такой імпульс, да, падтрымліваць там, я не ведаю, в кушаке, в фафудзі, так сказаць, ну, што-нібудь такое, казаков. Ну, это не значыць, секунду, это не значыць, што это іх апошні выбар. Не, в этом сэнсе я думаю, што варта сачыць за тым, як кампанію Бабарыкі будуць асвятляць першую чаргу федэральныя каналы, а потом і як бы тэлеграм-каналы. Я не выключаю, што это можа змяніцца. Сачыць там безумоўна будзем, і сапраўды, канешне, калі раптам зараз прасець тэлеграм-каналы, якія Бабарыку пляшылі, цяпер пачнуць падтрымліваць, гэта будзе безумоўна, мы гэту ўвагу звернем. Але мне я ўсё не пагадзіўся тым, што гэта іх выбар, вось падтрымліваць такіх звінаватых там нейкіх казакоў па пахі. Праблема ў тым, што ў іх няма альтэрнатывы, няма нейкіх сапраўды моцных адэкватных людзей, якія ў Беларусі публічна ўсталі на гэтыя пазіцыі з розных прычынаў. У тым ліку таму, што такім людзям яны уладам такой не спадабаецца, як мы бачылі яшчэ па справе Рэхнема, улады не зацікаўлены дазваляць ім раскручвацца. Таму ніхто публічна асабліва на такія пазіцыі і не рызыкуе стаць. Пау? Я мяркую, што як і раней федэральныя каналы падтрымаюць Александра Лукашэнку і будуць казаць, што ну вось гэта адзіны выбар, які ў нас. Чым багаты, тым і рады. Бо па збегу абставінаў атрымліваецца, што і Лукашэнка ў значнай ступені задавальняе Крэмль сваёй дзейнасцю ў Беларусі. І з другога боку, Лукашэнка ў Беларусі зрабіў так, каб у яго не з'явілася канкурэнтаў на полі дыялога з Расіяй. Все, хто застаўся, яны вельмі моцна маргіналізаваныя і адзінае, што могуць, ну, вот, крытыкаваць яго ці збірацца невялікімі групамі. Ну, гэта на сённяшні момант. Калі заўтра
адбудзецца крызіс, мы не ведаем, як гэта памяняецца сітуацыя, бо крызіс можа адкрыць нешта. Ну і акрамя таго, цалкам магчыма, што калі раптам Украіна рупера будзе перастроілась з Украіны на Беларусь у значнай ступені, то цалкам магчыма, што з'явяцца грошы на Беларусь, з якімі можна папрацаваць. А калі з'яўляюцца грошы, то з'яўляецца і спакуса, і тады некаторыя людзі могуць памяняць свае палітычныя перакананні і геапалітычны выбар.